Кніга выхаду, раздзел 15. Тады Маісей і сыны Ізраіля заспявалі гэтую песню Господу і сказалі: «Давайце спяваць Господу, бо ён слаўна узвялічыўся, коня і коніка кінуў у мора. Моц моя і сіла моя, Господ. Ён стаў для мяне збаўленнем. Ён Бог мой, і буду славіць яго. Ён Бог бацькі майго, і буду узвялічваць яго. Господ, быццам мужчына ратнік, Ягве імя яго. Калясніцы фараона і войска яго ён кінуў у мора. Адборныя воіны яго у моры чырвоным. Бездані накрылі іх, апусціліся яны ў глыбіню, як камень. Правіца твая, Господі, у слаўнай моцы, правіца твая, Господі, перамагла ворага. І ў мностве славы тваёй знішчыў ты супраціўнікаў тваіх, і даў ты волю гневу свайму, які праглынуў іх, як салому. І ў подыху абурэння твайго сабраліся воды, і паўстала, як сцяна, цякучая хваля, і на сярэдзіне мора застылі бездані. Вораг сказаў: буду гнацца і даганю, падзялю здабычу, нацешыцца душа моя. Дастану меч свой і заб'е іх рука моя. Дыхнуў ты духам тваім, і накрыла іх мора, яны патанулі, як свінец у бурлівых водах. Хто сярод багоў падобны да табе, Господі? Хто падобны да табе? Хто слаўны святасцю? Страшны і праслаўлены творца цудаў. Працягнуў ты руку сваю, і паглынула іх зямля. У міласернасці тваёй быў ты правадыром для народа, які адкупіў і праводзіў яго ў моцы сваёй, у сваё святое жыллё. Пачулі народы і спалохаліся, смутак апанаваў жыхароў філістынскіх. Тады занепакоіліся князі Эдома, а ўладароў Мааба апанаваў страх. Здранцвелі ўсе жыхары Ханаана. Напалі на іх трымценне і жах. У магутнасці рукі тваёй робяцца яны нерухомымі, як камень, пакуль праходзіць народ твой. Господі, пакуль праходзіць той народ твой, які ўзяў ты ва ўласнасць. Увядзі іх і пасадзі на гары спадчыне тваёй і наймагутнейшай сялібе тваёй, якую стварыў ты, Господі, у святыні, Господі, якую заснавалі рукі твае. І будзе Господ валадарыць на векі вечныя, бо ўвайшлі коні фараона ў мора з калясніцамі і конікамі яго, і ўзвёў на іх Господ воды марскія, а сыны Ізраіля прайшлі па сухім дне праз сярэдзіну мора. Дык сястра Аарона, Мірыям, прарочыца, узяла тымпан у руку сваю, і ўсе жанчыны ішлі з ёю з тымпанамі і карагодамі. І яна спявала ім, кажучы: давайце спяваць для Господа, бо ён слаўна узвялічыўся, коня і вершніка яго укінуў у мора. Павёў тады Маісей Ізраіля ад чырвонага мора, і пайшлі яны ў пустыню Сур, і 3 дні ішлі яны праз пустыню і не знаходзілі вады. І прыйшлі да мясцовасці Мара, але не маглі піць ваду з Мары, таму што была яна горкая. З-за таго таму месцу было дадзена імя Мара. А наракаў народ на Маісея, кажучы: што будзем піць? І паклікаў ён Господа, які паказаў яму дрэва. Калі укінуў ён яго ў ваду, вада ператварылася ў салодкую. Там устанавіў для народа Господ пастановы і прыказанне, і там выпрабаваў яго, кажучы: калі будзеш слухаць голас Господа, Бога твайго, і будзеш рабіць справядлівае перад абліччам яго, і скарышся настаўленнем яго, і будзеш захоўваць усе яго пастановы, то я не навяду на цябе ніводнай хваробы, што навёў на Егіпет, бо я, Господ, лекар твой. І прыбылі яны ў Элім, дзе было 12 крыніц і 70 пальмаў, і там сталі яны лагерам каля вады.